Прывітанне, мои шановныя гледачы, рада вас бачыць у новай серыі Construction Simulator. Мы хутка з вами пачнем, пакуль што паглядзіце адбіўку. Так, па-першае, я звярну вашу увагу на тое, што ў нас 24 мільёны 557 тысяч крэдытаў маецца. А гэта азначае, ведаеце што? Так, хто сачыць з гэтымі відэа, за серыі гэтых відэа, то ведаеце, што мне патрэбіцца ўсяго 25 мільёнаў крэдытаў, каб мець магчымасць ужо змяніць мапу і паехаць на амерыканскую, бо ў еўрапейскую па сутнасці мы закрылі. Што гэта азначае? Якім чынам гэта мы яе закрылі? Як бачыце, кампаніі, якія ў нас усе ўзятыя, 4 штукі, мы іх закрылі вельмі даўно. Пры гэтым яшчэ я набыў DLC, якое нам дадало у неба самалёты, якія сёння ў нас лётаюць выключна пасля таго, як быў дабудаваны аэрапорт. Вось. Што нам трэба будзе сёння зрабіць? Менавіта тое, што дазволіць нам назбіраць гэтыя застаўшыеся, мне падаецца, 450 тысячаў крэдытаў. Дзеля гэтага можна, напрыклад, пабудаваць паркоўку. Альбо, якой нам не хопіць, дарэчы, альбо можна перанесціся і зрабіць ажно 2 кантракты. Глядзіце, што можам зрабіць мы. Мяне заўсёды прыцягвала ўвагу вось гэтае, то бок гэта ў раёне аэрадрому на 128 900 і ўсяго 3 этапы, што будзе даволі хутка. І другі, напрыклад, тая самая паркоўка, выбачаюся, альбо з'явіцца, хутчэй за ўсё з'явіцца што-небудзь іншае, таму што, паркоўка яна такая, ведаеце, даволі проста, але не цікава. Таму бяром вось гэтую задачу, адразу скочым бульдозер, бо ён нам патрэбны, як вы бачыце ўжо тут. Выдатна, пераносімся на нашае месца працы, як я і казаў, яно каля аэрадрому. Ну а далей, як заўсёды, пад добрую музыку, паехалі. Так, нарэшце, мы скончылі гэтую задачку. Ведаеце, што вельмі незвычайна было з гэтай гульні. Звычайна трэба было проста праехацца ўзад уперад пару разоў, каб наша пляцоўка была выраўненая, а тут мне прыйшлося яму закопваць. Гэта незвычайна. Гэта, мабыць, упершыню такое здарылася тут. Так, што далей? Што гэта азначае? Remove topsoil, гэта то бок тое самае? Мне зноўку трэба будзе сесці на нашага бульдозера. Чакай, сюды. Ну, дзіўна. Давай, скочым назад. Працягваем нашу клённую працу. Паехалі. Так, гэта мы літаральна за пару секунд скончылі, мабыць, секунд 30-40 на гэта пайшло рэальнага часу, хвіліна, няхай сябе. Так, зараз нам трэба зваліць і прывесці гравій. Дзеля гэтага ў мяне ёсць выдатная прылада. А вось яна, цудоўная.
Як заўсёды мы на ім будзем скакаць вось сюды. Гэта завод па вырабніцтву пяску, гравію і глеба, наколькі я памятаю, яны тут акумулююць глебу, можна здаваць і зарабляць на гэтым грошы, але гэтага мы ніколі рабіць не станем, бо гэта занадта забірае ў нас час, рэальна. Добра, як заўсёды будзем зараз тэлепартавацца туды-сюды, наадварот. Вось так вось запраўляць сабе гэты кузаў, адвозіць туды і размяркоўваць. Паехалі. Цудоўненька, ўсё атрымалася даволі хутка. Адзінае, што 2 разы прыйшлося тэлепартавацца, гэта не надта добра, але прыймальна. Так, наступны этап які? Нам трэба яго ўкампактаваць, то бок утрамбаваць. У нас ёсць дзеля гэтага вось такая прылада. Скочым адразу на зону працы. Вось сюды. Ну і працягваем. I'd find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. Ось так, пара секунд і все готово. Што ад нас патрабуецца? Ад нас патрабуецца нешта нават выкапаць тут, прывесці, што... О, паглядзіце, што ў нас адбылося. А можна запытацца, якім гэта чынам гэта адбылося? Што сталася з гэтым грузавіком? Ніякіх прац тут не было. Хто? Як? Чаму? Я зразумеў, чаму. Так, калі хто не зразумеў, у нас у кузове застаўся гравій. Шчэбень той, памятаеце? Я ўжо неаднойчы заўважаў, што калі у нас у кузове нешта застаецца, альбо мы тэлепартуемся падчас таго, як грузавік наш застаўся вось тут на гравіі стаяць, то бок, калі мы не з'язджаем на глебу, то пачынаюцца вось такія вось выбрыкі. Непрыемна гэта выглядае, але як ёсць. Можна толькі паўсміхацца. У нас там 2 месцы, якія трэба будзе выкапаць. Гэта мы зараз хуценька зробім, а потым прывезем тое, што патрабуецца з крамы. Вось і ўсё. Хуценька мы справіліся, мне падаецца. Так, адзінае толькі зараз трэба на той бок паставіць гэты наш цягач, які разам з кранам ідзе. Даўно мы ім не карысталіся, шчыра кажучы. Але і даўно у нас не было такіх пакупак занадта маленькіх. Выходзім, трэба будзе распакаваць зараз нашыя пакупкі. Сюды. Ага, так, наступны этап гэта заліццё, заліванне бетону. Так, такое мне таксама маецца, глядзі. Даволі хуткія ў нас этапы, адзін за адным проста лятуць, я б сказаў. Вось, а таму працягваем пад добрую музыку, як заўсёды.
Вось і ўсё. Хвілінка працы. Складаемся і цікаем адсюль. Таксама паставім яго побач з тым цягачом. Так, што будзе наступнае? Толькі палова этапу пройдзена. 50%. Мы будзем купляць нешта, глядзі ты. Гэта у нас штосьці складнікі нейкія. Так, гэта складнікі, якія тычацца выключна паветранага шару. Ось цікава. А давай паспробуем усё гэта правесці вось з дапамогою гэтага. Так, дзе нам гэта адбіраць трэба? Нам трэба ляцець чамусьці на сметнік. А вось можна пацікавіцца, а чаму на сметніку гэта ўсё знаходзіцца? Добра. А нягледзячы ні на што. Колькі гэта зойме, мабыць, 2 разы, а мабыць, 1 раз. Паглядзім. Карацей, давайте хуценька ўсё гэта пад музыку завершым. I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest, I see what he loves about you. You're so perfect. Hope you know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest. Гатова. Мне падаецца, вельмі лёгка неяк атрымалась. Галоўнае, што ўсё ўлезла ў адзін кузаў. Насамрэч. Так. Што ў нас адбываецца? Гэта было апошняе. Вельмі цікава. Толькі што было 50%, і тут на табе 100. Ну, давай, прымай працу. Выдатна, на мой погляд. Я не здзіўлюся, калі ў небе з'явіцца наш паветраны шар вельмі хутка, апроч таго, што ўжо лётаюць самалёты і гэтак далей. Ух. А няблага яно выглядае, слухайце. Адзінае, што людзі, няўжо вы такія незадаволеныя насамрэч сваім жыццём? Альбо гэта манекены? Яны нават не варушацца. Гэта манекены. Правдападобна? Гэта не жывыя людзі. Ну як так? Ось так ось лёгка сапсаваць. А выглядае цудоўна. Слухайце, вагонь? Ля, які натуральны. Выглядае цудоўна. А ну яшчэ вось адсюль паглядзець на сябе, які ты там. Я ў жыцці бачыў некалькі разоў паветраны шар, мне падаецца, ён большы. Такі вось мы бачым яго так, а я бачыў, што яны звычайна вось неяк вось такія. Вось, добра, гэта было лёгка. Нам засталося 350 000. 350 000, давайте знойдзем сабе новы кантракт на 350 000. І гэта, слухайце, апартаменты, альбо што можа быць яшчэ? 46 не падыходзіць, бо там будуць выдаткі, там будуць іншыя. Надзейна, супернадзейна гэта дарога, альбо вось гэты вось, так бы мовіць, будыначак з апартаментамі. Шчыра кажучы, я б хацеў дарогу пабудаваць. Я спадзяюся, вы не супраць, таму што ўсё ж такі гэта будзе лёгка і хутка. Мы ўжо шмат разоў бачылі з вамі, як будуюцца гэтыя дамы. А таму нам патрэбна, дарэчы, вынесці зямлю, ўсё адшараваць як мае быць, таму паляцелі бульдозер. Бульдозер, вось, і пагналі, які добры кавалачак дарогі, слухайце, нас чакае.
Цудоўна. Гэта было выдатна, даволі хутка, і мне вельмі падабаецца, калі вось такі абшар, а не абы што. Так, я бачу, што ў нас колькі палетаў? 1, 2, 3, 4, 5, 6 палетаў. Давайте зараз спраўдзім, ці гэта ўсё, што нам патрабуецца агулам. 1, 2, 3, і тут 3. Выдатна. Стоп, гэта не тое. Так, усё, сапраўды толькі 6 пакункаў атрымліваецца, ну дзеля гэтага мне патрэбны толькі мой малы з прычэпам, з кранам, на якім мы толькі што працавалі, вось ён. Менавіта на ім мы адразу ляцім у краму, загружаемся, забіраем свае пакуначкі, распаковваем там на месца ўжо і працягваем далей. Так, нарэшце мы справіліся, адразу складаемся, як мае быць, і з'язджаем. Выдатна. Так, нам трэба зараз будзе распакаваць, правда, бо гэта ў нас адразу сфармуюцца межы дарогі, якія нам трэба будзе яшчэ тут удакладніць. Давай сюды. Распаковваемся. Ёсць, як бачыце, у нас ёсць бардзюр, тратуар так званы, нам трэба зараз будзе прывезці гравій, шмат гравію. Таму скачам адразу сюды. Адсюль перамяшчаемся на наш завод па выпрацоўцы гравію вось сюды. Ну, мяркую, разоў так 6 прыйдзецца тэлепартавацца ўзад уперад, а таму пад добрую музыку, я спадзяюся, вам гэта заходзіць. Калі так, то абавязкова паставце падабайку. Поехали. All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I wasn't real wonder, then I could save me from turning around. Lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under. Wishing I could be Прыгажосць. Прыйшлося троху яшчэ пакруціцца па гэтых горбах, якія мы тут накідалі, але як бачыце, вынік ён сабе апраўдвае. Так, наступнае, што нам патрабуецца, гэта ўкампактаваць гравій. Гравій, які мы толькі што ўклалі. Сюды ляцім, знаходзім наш кампактоўшчык, той, які трамбоўшчык, пераносімся адразу на месца нашай працы. Вось сюды. Ну ўсё, пагналі далей. І ўсё, трамбоўка скончаная. А чамусьці наш цудоўны цягач, які цягае нам наш гравій, чамусьці ён зноўку баганы. І гэта справа
палягае не ў гравію, таму што зараз ён быў пусты, гэта 100%. Так, наступны этапы. Гэта укласці асфальт, а потым утрамбаваць гэты асфальт. Адзінае, што я хачу ўсё ж такі наш катэрпілар кудысьці перанесці. Не падабаецца мне, як гульня апрацоўвае наш цудоўны трак. Нельга так абыходзіцца з такой прыгожаю тэхнікаю. Ну гэта просто, ганьба. Вось што гэта. Ад'язджаем сюды, ставім побач з асфальтаўкладчыкам. Скочым у асфальтаўкладчык і працягваем нашу працу. Вось неяк так. Спачатку мы яго раскладаем, а потым пад'язджаем і працуем, як заўсёды, пад добрую музыку. Так, добра, асфальт укладзены. Нам трэба зараз толькі ўсё гэта спыніць, адпаведна адвесці ў бок. Так, хуценька прабіраем сваю сраку з дарогі, бо зараз мы будзем трамбаваць асфальт. Вось так. Хадзім сюды, знаходзім наш трамбоўшчык. Скочым на месца. Мы тут побач. Вось яно што. Нам не трэба нават скакаць. Мы зараз толькі даедзем. Акуратна. Не перакуліся. Вось і па сутнасці гэта будзе наш апошні этап. Апошні этап, пасля якога я спадзяюся пачуць гэты гук аб выкананні дасягнення. Дасягнення, што мы сабе набылі, а лепш зарабілі 25 мільёнаў крэдытаў, якія ў нас адпаведна знайшліся на нашым рахунку банкавым. Усё, пад добрую музыку, я спадзяюся, гэта будзе ўсё. І паехалі. Ну што, вось яно, і гэты гук вы пачулі, я спадзяюся, гэта пілім, гэта акурат такі было, што мы дасягнулі свае мэты. У нас на рахунку 25 мільёнаў 103 999 крэдытаў. Аднаго крэдыту не хапіла, каб была роўная сума 104 000. Тым не менш, я вельмі задаволены тым, што, дарэч, чамусьці не трэба каго прыбраць. Выбачаюся, трамбоўшчык, і гэта ўсё не проста так, я штосьці не разумею. Чакай, вось гэты, з коламі там быў, падаецца. Вось зараз 100% ёсць. І мы можам паразмаўляць вось з гэтай дзеўчынай, правда ж? Ну так, збоку выглядае на дзеўчыну. Вось вынік нашай працы. Доўгая, шырачэзная, прыгожая дарога. Ну вось і ўсё. На гэтым мы будзем развітвацца з Еўропай, і ўжо наступная серыя, яна выйдзе ў амерыканскім кантыненце. Прыгожа, дарэчы, індустрыяльны гэты пейзаж. На гэтым мы развітваемся з вамі і з гэтай серыі і з еўрапейскім кантынентам працягнем ужо на амерыканскім і, вядома, абавязкова падтрымлівайце вольных беларусаў і Украіну. З вамі хутка пабачымся на наступных відэа ў стрымах. Усім пакуль і добрага настрою вам.